Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук і по-ранейшаму абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Шляхам маніпуляцый і ўсяго астатняга я дамогся гонару правесці сёння эфір с блогерам і чальцом нумар 3 выбарчага спісу блок Прокопьева Егорова Александром Кныровичем. Ну что ж, шмат пытанняў да Александра Кныровича і у мяне, і у беларускай грамадскасці, і у Шрайбмана с Латушкам, так что ўсё гэта мы сёння закранем, але ўсё ж таки мы больш прывыклі, что Кнырович, ну, дзесьці робіць выгляд, што ён в эканоміцы разбіраецца. Таму давайте пачнем з эканамічных пытанняў, можа быць. Вы казалі, што дзіўныя лічбы ёсць зараз па стане беларускай эканомікі. Ну, так. Што там не там, што цікава? Ну, па-першае, дзень добры, паважаны Зміцер, дзень добры, паважаныя гледачы, калі вы адзначыце пад мінулым стрымам, некі глядач напісаў, ну колькі можна гэтага Паўла ўжо трымаць у эфіры? Ён же не дае сказаць нічога Кныровічу. Змяніце Паўла на Змітра. Вот так, вот чаму, оказывается, яны пагадзіліся мяне допустить до тела Кныровича, а я думаў, я тут сваім абаяннем этого дамогся. Не, ўсё на патрэбу гледачэй. Але гэта жарт, канешне. Слухайце, ну эканоміцы вельмі шмат чаго дзіўнага беларускай заўжды адбываецца, але ёсць лічбы, за якой мы павінны сачыць. І гэта, канешне, наш знешні гандаль, які ўплывае на тую самую дэвальвацыю, на інфляцыю тым ліку і так далей. І мы бачым, што першы раз, напэўна, у першым квартале гэтага году у нас уже цалкам адмоўнае сальда. Як было заўжды? Заўжды было так. Мы па таварах, ёсць такая група тавары, там, ну, ведаеце, трактары, там, гэты мазы і так далей. Мы па таварам гандлюем заўжды ў мінус. Мы купляем болей, чым продаем. Але потом есть гандаль паслугамі, где у нас есть лагістычныя паслуги, ну, транспартныя, есть паслуги будаўнічыя, есть паслуги IT. І там заўжды был плюс. І гэты плюс перакрываў гэты мінус. І так было астатнія 2 гады, і у нас не было, ну, калі казаць шчыра, не было ніякага беларускага ўплыва на курс нашага родненькага долара, таму што было ўсё у нас добра. У нас было збалансавана. У 24 годзе амаль плюс 4 мільярды было, у 23-м было трохі паменей, там некалькі сот мільёнаў, і вось мы бачым, як наконец-то гэта адбылося. Наконец-то у нас за першы квартал адмоўнае сальда. Тое, чаго мы дамагаліся, у нас пачаўся той самы працэс, які калісьці прывёў да не адной дэвальвацыі ў Рэспубліцы Беларусь, і гэта я вас віншую. Першы квартал, вось мы бачым тое, што мы бачым. Ніякія, ну, наш Галоўченко ставіла себе лічбу плюс амаль мільярд атрымаць, там 800 мільёнаў атрымаць, але вот першы квартал ужо пайшоў мінус і тэндэнцыя да дальнейшага скарачэння, а гэта азначае, гэта пагроза зноў беларускаму рубелю і суадносінам з тым самым доларам. Чаму гэта адбываецца? Мы можам доўга разважаць, але наперш таму, што Беларусь праграе расійскі рынок, а па-другое таму, што у нас растуць заробкі не ў тым тэмпе, у якім расце сама эканоміка. У нас зашмат лішніх грошай, і гэта ўплывае на імпорт. І вось так гэта адбываецца, і я прапаную адзначыць вось гэты дзень, як такі чырвоны такой кропачка адзначыць, што гэта вось першы раз мы паглядзелі на гэтую лічбу ўжо у мінусе, сапраўдным. Так, давайте, спадар Александр, зробім так. Тут же ж трэба, каб было мемна, у стылі «запомните этот твит». То есть вот так, запомните это. Вы уже тут какой-нибудь прогноз там негативный, позитивный, что-нибудь такое лічбай. Глядите, мой прогноз ужо год як. Ён такі, што расейцы трымаюць свой рубель, такімі, ведаеце, эканамічнымі, але вельмі жорсткай методай. Так? Там вельмі дарагія грошы, 16% ключавая ставка расійскага цэнтрабанка, і гэта не добра для эканомікі. Эканоміка павінна пачаць астываць, і яны гэта не змогуць дапусціць, і мой прагноз заўжды быў, што летам гэтага года будзе некі рух по долару. Будзе. Ну, нейкі, можа падаражаць на 2 копейкі. Не, ну, калі мы кажам пра гэта, то мы кажам ад 10 до 30%. Некія больш спакойныя эканамісты і больш адукаваныя кажуць, што 10% не болей, то есть сённяшнія там 3,25 павінны стаць там 3,6. Дык за год і так 15%, і што? Пакуль няма ніякіх 15%, пакуль вагаецца вакол гэтых самых. Я же кажу, што не, там ёсць патэнцыял на ўсе 30%, што будзе там каля 4, можа быць. Ну, вось
вось неяк так там 3,6 3,4, але мы павінны пабачыць гэты рух долара у Беларусі, таму што вось і вось сённяшні дзень, сённяшняя справаздачнасць кажа аб тым, што гэта у той бок гэта ўсё і ідзе. Таму мемна лето будет неспокойно. Летом у сярэдзіне у ліпені курс долара будзе 3,6. Ну 3,6 можа не будзе, но 3,5. Давайте 3,5 будзе. 3,5. Запомните этот твит. Што ён робіць? Запомнім гэты твит. Добра. Так, яшчэ одна будзе подстава, калі што, то як тут написали, разбіць яму твар. Ну, до гэтага мы яшчэ вернемся. Слухайте, учора была магчымасць прыйсці да бара у Варшаве і пабіць мне твар. Я учора працаваў за барнай стойкай, наліваў такія коктейлі спецыяльныя ад блока Прокоп'ева Егорова. Такія знизу былі такія блакітныя, а зверху такія вот салатанькія. Как салатанькі по-беларуску, даже не знаю. Ну, такія салатанькія. Так, і ніхто не прыйшоў набіць. Все прыйшлі паразмаўляць. Было вельмі цікава. Все прыйшлі нарэзацца. Я гэтага уже не пабачыў. Ведаеце, я уже не малады чалавек, таму я адпрацаваў, што павінна было, і пашоў домой спаць. Можа, хто і нарэзаўся, не ведаю. Такі быў дзень чвартак, это такая амаль пятніца. Так, давайте мы звернемся яшчэ да аднаго. Так, пытанні наконт любимой и с актуальной апошнімі днямі тэмы мы закранем у канцы нашага стрыма, так што, калі ласка, запомніце этот твит. Прыкладна праз 20 хвілін. Да, прыкладна праз 20 хвілін мы абавязкова вернемся до гэтай тэмы. Я вам абяцаю, але пакуль просто ёсць іншыя тэмы, якія хацелось бы пакуль паступова подцягваюцца тыя, хто хоча паслухаць Кныровіча, ну, правда, без вот этого коктейля, но, але тым не менш. Александр, у вас на канале выйшло видео про адукацыю, а больш дакладна прысвечаная вось новому курсу, новому класу, такому, які открывае ІПМ у ЕГУ. Буквально днямі у нас у эфиры быў Павел Данейка, дырэктар, як ён там, адміністрацыйны выканаўчы дырэктар гэтай арганізацыі, які в прынцыпе і адказвае за вот это открыццё гэтага вот курса адукацыйнага на базе ЕГУ. І зразумела, паколькі ён датычны да адкрыцця, ён расказваў. А вы якое дачыненне да гэтага маеце, да гэтага працэса, чым ён вам цікавы? Ну, ён мне цікавы, таму што, ведаеце, па-першае, таму што я вельмі жадаю дапамагаць не размовам пра тое, якія добрыя ці дрэнныя беларусы, а рэальным справам. І мы бачым, як адбываецца тое, што я вельмі жадаў, каб яны адчынілі гэты бакалаврыят, менавіта бакалаврыят. Гэта азначае што? Азначае, што чалавек, які скончыў школу, мае магчымасць прыйсці за 3,5 гады атрымаць нармальны еўрапейскі дыплом, які прымаецца ва ўсіх краінах Европы, атрымаць вельмі добрую адукацыю, не такую, якую я калісьці атрымліваў у нархозе, прабачце, так? Там вельмі добрыя настаўнікі, і я жадаю падтрымаць все, што робіцца вось так добра беларусамі, ужо за мяжой, але для беларусаў, і таму для мяне была такой, ну, я лічыў, што гэта я павінен зрабіць, каб прасоўваць вось менавіта беларускую бізнес, эканамічную адукацыю. Но по-другое, ведаеце, я вот хацеў бы менавіта я рэкамендаваць, бо я вельмі з павагай стаўлюся да тых настаўнікаў, якія там будуць. Гэта, канешне, і Лев Львовскі, і Дмітрий Крук, і Екатерина Барнукова. Гэта наши вяршыні ў беларускай такой эканоміцы. Канешне, я поп-певец, я амаль там блогер, журналіст, а яны ўсё ж такі такія больш дасведчаныя і больш сур'ёзныя. І таму трэба ў іх вучыцца. Але калі я запытаў у Льва Львовского, кажу, слухайте, ну вось такія как бы добрыя імёны, і он сказал, так гэта яшчэ што? Гэта вы назвалі самых слабых гэтых самых выкладчыкаў. У нас есть значна больш сильнейшие. І таму для меня гэта была тэма, але я жадаў паразмаўляць. Мы зрабілі відос, ведаеце, разам з Ярославом Пісаренко з канала Чеснок. Калі вы яшчэ не глядзіце канал Чеснок, гэта найлепшы канал пра беларускі спорт. Гэта вельмі цудоўна, добрая праца. Ён больш бліжэйшы да студэнцтва.
Я, конечно, які ўжо з мяне студэнт, таму мы взяли такі вот прыклад Ярослава і паразмаўлялі цалкам за адукацыю, як яна выглядае ў Беларусі, што ім рухала, калі ён шоў да журналістыкі, да БДУ, як ён глядзіць, ну ведаеце, ён все ж таки яшчэ вельмі малады чалавек, і ён можа стаць на бок таго самага абітурыента і паглядзець, а ці здольны ён паехаць да Вільна і вучыцца эканоміцы і бізнесу і далей працаваць у Еўропе ці не. Таму у нас было такое вельмі цікавае абмеркаванне. У якісьці момант да яго падключыўся той самы Лев Львовскі, таксама вельмі добра сказаў, што ён, ну, прабачце, не будзе, ведаеце, ваеннага навучэння, на жаль, у Вільма. Лев прызнаўся, што ён не ўмее трымаць у руках аўтамат і вельмі недобра стрэляе. Таму там не будзе ні ідэалогіі, ні НВП, не будзе ні фізічнага некага адукацыі, але будзе все астатняе, што датычыцца менавіта вось бізнеса і эканомікі. Но што мне было цікава паразмаўляць вось з Ярославам на гэтую тэму, высветлілася, што калі чалавек ідзе ў Беларусь вучыцца кудысьці вышэйшую адукацыю, ён не думае, сколькі ён будзе зарабляць пазней. Вось наогул у нас некая аторвана адукацыя ад таго, што будзе далей. І гэта такая цудоўная такая штука, якая існуе, ну, канешне, яна гэта пасля Савецкага Саюза, як было ў Савецкам Саюзе. Куды б ты не пашоў, ты выйшаў, все равно атрымліваеш прыклад на одно і то же. Нема сэнс выбіраць па гэтаму паказніку. Але гэта было дзіўна. Ну, мне спадабалася гэтая размова. Калі вам цікава гэтая тэма, то паглядзіце на канале Кнаровіч План. Яна такая для нас незвычайная, ну, але вось такая. Вось таму я і прасоўваю гэтую бізнес-школу. Гэта паўнавартасная бізнес-школа з вельмі добрымі выкладчыкамі, 3,5 гады у Вільна з нармальным еўрапейскім дыпломам і з мажлівасцямі потым працаваць не ў Волкавыскі, хаця Волкавыск вельмі добры горад, напэўна, ну, а дзесьці ў Еўропе. Дарэчы, просто цікава ваше меркаванне. Павел Данейка, калі я закрануў гэтую тэму, маўляў, ну, хто там будзе вучыцца і колькі будзе гэта каштаваць, ну, кошт мы пакінем пакуль за межамі, але ён кажа, што мы разлічваем, што 3/4 студэнтаў гэта будуць студэнты з Беларусі. Не тыя, хто ўжо цяпер знаходіцца за мяжой і пойдзе туды вучыцца, а хто прыедзе з Беларусі. На ваш погляд, гэта рэальна? З улікам таго, што сёння адбываецца ў Беларусі і тых абмежаванняў, якія ставяць на выезд беларускі лукашэнкаўскі рэжым. Мы разумеем, што гаворка ідзе пра некалькі дзесяткаў чалавек зараз. Там першы набор 80 чалавек і 3/4 гэта, ну, колькі там 60 чалавек. А па-другое, мы разумеем, што гэта, ну, напэўна, рух у адзін бок. Таму што ёсць пытанне ваеннай кафедры, ёсць пытанне арміі. Гэта таксама вялікае пытанне. Ну, ёсць пытанне таго, што хутка, глядзіш, ЕГУ прызнаюць экстрэмісцкім фармаваннем, пра што ўжо ішлі размовы там сярод прапагандыстаў. І што ты? З чым ты вернешся? Слухайце, ну, па-перше, няма ніякіх падстаў лічыць ЕГУ экстрэмісцкім фармаваннем, бо ЕГУ з'яўляецца... Каго? У нас з вами, конечно, няма. У іх, а яны ім патрэбныя? Ну, з такім гледзячам яны могуць прызнаць і Гарвард экстрэмісцкім фармаваннем, і BBC экстрэмісцкім фармаваннем, і цалкам ООН экстрэмісцкім фармаваннем. Мы з гэтым нічога не можам зрабіць. Але адказваючы на ваше пытанне, я ўпэўнены, што так і будзе, што 3/4, што гэта 60 чалавек прыедуць з Беларусі, таму што ўсё-такі, ну, гэта вельмі... Гэта іншы ўзровень. Цана амаль падобная да эканомікі у БГУ, на платных асновах, так, яна вельмі падобная, а ўзровень зусім іншы, гэта не беларуская адукацыя. Таму я ўпэўнены, што іх все атрымаецца. І 80 чалавек набраць і далей рухацца. І яшчэ раз падкрэслю, для мяне гэта вельмі добры прыклад таго, як зачынілі. І мы разумеем, што ІПМ был, ну для мяне гэта была галоўная установа адукацыі, такой другой адукацыі, пасля дыпломнай адукацыі ў Беларусі. Гэта быў вельмі сильны бренд. Іх зачынілі, ім не далі працаваць Беларусі, і тое, што яны зараз аднавіліся Вільна, для мяне гэта вельмі добры прыклад таго, як павінна было быць.
як павінна працаваць гэта. Таму я падтрымліваю это, конечно. Мы з вами як людзі, якія разумеюць, пра што гаворыць, так кідаемся адзін у аднаго ІПМ Да. можа быць не разумеюць, гэта вядомы інстытут прадпрымальніцтва і менеджмента, які працаваў у Мінску, вельмі такі сур'ёзная была установа, якая аказалася непатрэбная і неугодная для лукашэнкаўскага рэжыма, якая была вымушаная з'ехаць. Працаваў з 1993 года. Ён быў зарэгістраваны раней, чым Лукашенко стаў прэзідэнтам. Ну да. Дарэчы, пра вось гэтага Лукашэнку, які па-ранейшаму чамусьці лічыць сябе прэзідэнтам, і нават больш, напэўна, пра шпіца белага. Ведаеце, я калі пабачыў, як месца Колі заняў шпіц, ну гэта как бы, ну, мальчик вырос, парень, як там это самое, парень повзрослел, да, взяли вот на его место такого вот плюшевого цацку, вот. Але калі гэты умка пачаў выслухоўваць даклады генералаў, я подумаў, что больш крынжова, а нічога я вот у гэтым свеце не убачу. Но прыняць парад на Чырвонай плошчы, гэта, я думаю, что пераплюнуў генералаў нават. Слухайте, ну я упэўнен, что Лукашенко рыхтуе прыемнікам. І прыемнікам будзе умка. Ну, калі так адбываецца. Ну, у канцы концов, конь сядзеў у сенаце ў Рымскай імперыі. Чаму умка не можа быць прэзідэнтам у лукашэнкаўскай сістэме вертыкалі? Ну, цікава, што ніхто яму не скажа там, ну, у Крамлі, ну, што ж ты робіш, как бы, тут з сабакамі нельга. Але ж так, але мы здзекаемся, но але гэта не здзекі, гэта трагедыя, і гэта трагедыя чалавечая самога Лукашенко, ў першую чаргу. Мы разумеем, што гэта што азначае, што он адзін. Ему дрэнна, он адзінокі. Ён как бы такі чалавек, які разагнаў усіх вакол сябе. Ён нікому не давярае, ні да каго не мае давера. Ні да дзяцей, ні да паплечнікаў. Сяброў у яго няма, ніводнага сябра у яго няма. Мы разумеем, што ён робіць з сябрамі, калі яго атрымліваць. Калі вы паглядзіце на тое, што робіць Пуцін, так увесь кааператыў озера на месцы. Весь кааператыў озера, там, які з ім працуе 30 гадоў, усе мільярдэры. Усе. У Лукашэнкі няма ніякіх сяброў. Ён вельмі адзінокая такая асоба, і яму патрэбен хоць нехта, хто яго любіць без всялякіх умоў. Ні за грошы, ні за тое, што ён там для яго робіць, а вось такое сабачка. І гэта чалавечая трагедія. Мы не можам яму спачуваць, таму што ён забіў колькі людзей, таму што ён катуе краіну, таму што ён робіць тое, што ён робіць з Беларусю, але вось пункту гледжання псіхіатра, напэўна, Шыгельскі мог бы нешта распавесці пра гэта. Гэта мы бачым вялікую трагедыю, тое, што ён таш гэтага шпіца і да генералаў, і на Чырвоную плошчадь. Гэта азначае, што ўсё, яго адбываюцца такія, ведаеце, старчаскія как бы перамены ў галаве. Ён уже не аддупляе, што нельга так рабіць. Шпіц павінен сядзець дома ці у машыне, ці ў аўтамабілі павінен застацца. Гэта, старчаскі маразм. І гэта адзінота такая чалавечая. І гэта Маркес, ведаеце, 8 патрыарха і палкоўніку ніхто не пішаць. Гэта, тое, што адбываецца перад нашымі вачыма. Гэта павінна было быць у кніжках, у фільмах, а мы бачым гэта вось у рэчаіснасці. Дарэчы, сітуацыя, калі дзесьці кіраўнікі краінаў пайшлі наперад, а гэты вот где-то там шкандыбаў, заблудзіўся, там адстаў, як ён сказаў потым, Шайгу, таму што вот там нейкія ветераны СВО сфотаграфаваліся, і яны вот там нешта там падышлі, нешта там тое, нешта сёе, а Шайгу Вальфовічу там нешта перадаў, што ён там яму перадаў, дастаючы з шырокай штаніны, халера яго ведае, але гэта было больш важна, відаць, чым ісці разам з усімі кіраўнікамі, якія там здолелі знайсці ў сябе нейкія маральныя сілы прыляцець увогуле ў гэтую сталіцу Мардора, але гэта сведчанне таго, што яго ўжо нават на той узровень там не асабліва-то прымаюць, ці як? Но ён не цягне. Мы разумеем, што гэту, калі у нас ёсць Крысціна Цімановская, якая дабралася на Алімпіяду і паедзе на Алімпіяду, і праз 3 месяцы мы будзем за яе, канешне, хвалявацца, каб яна паказала. Гэта найлепшая бегунья ў Беларусі. Мы разумеем, што вынікі найлепшыя за беларускі. То Лукашенко не цягне даже гэтыя 300 метраў прайсці зусім не са спартсменамі.
там таксама вельмі такія сталыя асобы, але ён не цягне. І таму ён как бы там дзесьці хаваецца побач свайго Шайгу. Ну, гэта вельмі дзіўна, ведаеце, ну, такі дзень, такі свята для іх, гэта такое вялікае свята, і ў гэтае свята Шайгу кажа: Рыгорыч, есть кое-что для Вольфовича, пошли, пойдем за вугол, я тут кое-что тебе передам для Вольфовича. Ну, так атрымліваецца. Яго можа пазваць Шойгу, ён пайдзе ад Пуціна да Шойгу, хто кім кіруе? Калі б трэба было што, ну... Слушайте, ну вот навошта вы наговариваете? Ён так рассказываў, як яму там справаздачыліся ўсе про тое, як там адбываецца гэта так званое СВО. І гэты вот, як его там, Герасимов яму там рассказываў, і Шойгу рассказываў, і Путин яму дакладаў, ён вообще ў теме, і рассказываў про тое, что ну вот как-то там вот его там не хватает, вот считают там усе. Я упэўнены, что его не хапает там. Я бы жадаў яму пайсці кудысьці да Аўдзеевкі, взять лічна гэты кулямёт, стаць недзе і папрацаваць. Галоўнае, ражок не забыцца там. Вот. Галоўнае не забыцца з ражком, таму што можа атрымацца неёмка. Но каб ён паехаў кудысьці, там, слухайце, ну, у свеце вельмі шмат такіх месц, дзе можна пастаяць з ражком, і можа Беларусь будзе ўсё ж такі вольней дыхаць без яго. Таму калі яму вельмі жадаецца на СВО, ну, хай едзе да гэтай СВО. Гэта жарт, але як можна ўспрымаць тое, што кажуць ён пра тое, што яму нехта справаздачыцца. От калі там тыдзень таму пралецелі 2 ракеты праз Беларусь, ніхто нічога яго не пытаў, яму не справаздачыўся, забылі запытацца ў чалавека. Таму зараз, ну, я не магу аб гэтым казаць сур'ёзна, таму што мы разумеем, што, ну, канешне, ніякі Герасимов, ніякі там Шойгу з ім сур'ёз не размаўляе. Для іх ён, ну, некі, ведаеце, кіраўнік Кемеравскай вобласці ці там, ну, не ведаю, Камчаткі, якога запрасілі на парад, ну, роўна такі ж. Хто будзе перад ім справаздачыцца і аб чым будуць справаздачыцца. Гульніваць ядравай зброі, вось гэта небяспечна. Вось, дарэчы, хацеў спытацца, вот там же ж было сказано, что мы тут, конечно, там за мир и мирные люди, но ежели что, шандарахнем так, что мало не покажется, и мы тут учение провели, и что будем там синхронизировать далей там учение. Вам тут у Варшаве не страшно, як жахнет-то оттуль-то? Рыгорыч-то мужик резкий? Как понос. Есть такое выражение, пробачьте, но что-то мне вспомнилось. Вот, значит, что из об этом думаю? Видите, учора был, так адбылося, что Булат Шавлович Куджава, вядомы расійскі, ну не расійскі, савецкі, вядомы савецкі бард, паэт, пісьменнік, сцэнарыст, радзіўся 9 траўня, так, траўня, радзіўся 9 траўня 100 гадоў таму, 100 гадоў і быў яго юбілей. У яго есть вельмі добрая, ну, песня, стих аб тым, як летае чорны ворон. Чорны ворон – гэта прыкмета вайны, таму трэба яго убіць, і як толькі людзі бяруць у рукі зброю, так пачынаюць гуляць не ў чорнага ворона, а самі ў сабе. І вось няма нікога, а чорны ворон летае. І, канешне, гэта калі ты пачынаеш барацьбу за мір да астатняга чалавека, то, канешне, гэта небяспечна. Ці хвалююся я? Не, я ў Варшаве не хвалююся. Таму што гэта некая такая тэарэтычная магчымасць, якая будзе апошняй. То есть вот апошні прыказ з Лукашэнкі будзе: а давайте мы кагосьці разбамбім. Ну, па-першае, ён не можа сам аддаць такі прыказ, такі загад. І гэта можа зрабіць толькі Пуцін. А па-другое, ведаеце, каб аддаць такі загад, ну там же не тое, што ты як у кіно, так, націснуў чырвоную кнопку, і ракета кудысьці паляцела. Не, ты чырвоную кнопку націснуў, а там яшчэ 3 этажы, паверхі. І вось што будзе, калі ты націснуў, а нічога не паляцела, таму што апошні хлопец, які павінен націснуць гэты рычаг, ён жадае жыць, вось гэта будзе канец Расіі, канец Беларусі ў гэты момант. Таму і не хвалююся. Здесь, наогул, в Варшаве, я ўпэўнены, што гэта для іх праблема. Што будзе, калі яны націснуцца, ніхто нікуды не паляціць. Вось. Потому вось так, але гэта разумела, што гэта небяспечна, гэта, і, ведаеце, немагчыма сябе ўявіць, каб гэта адбывалася там у савецкія часы, у позні савецкія часы, каб гэта было вось так, як зараз адбываецца, гэта зусім не падобна. Ну, але
Ну гэта на жаль ёсць. Давайте да пытанняў і тэмаў іншых звернемся, але таксама трошку так не адразу з наскокам на тэму, якую ўсе чакаюць. Вы рассказывалі зараз про ваше відэо, про вашу размову, інтэрв'ю з нагоды новага курса, які будзе у ЕГУ. Ён скіраваны на тое, каб людзі больш атрымлівалі еўрапейскую сапраўды адукацыю і маглі на такім добрым узроўні уладкоўвацца у замежныя ці можа ствараць свае кампаніі пакуль што на захадзе. У вольным беларускім універсітэце распачынаецца набор на курс. Дарэчы, мы з яго таксама будзем абмяркоўваць сёння з Алесем Лагвінцом. Курс называецца «Інтэграцыйныя працэсы ды інстытуцыі еўрапейскага звязу». А ў той жа час зараз тут соскочила вельмі шмат пытанняў. Значыцца, пытанне ад Вожыка Патрыёта, які піша: Александр кажа, што супраца з РФ гэта выгадна і не трэба рыпацца. А як ён бачыць любыя змены ў напрамку Еўропы, калі на іх звычайна ў Крамлі закрываюць магчымыя кранікі? Па-першае, дзякуй за пытанне, дзякуй Вожыку Патрыёту за тое, што ён есть заўжды у эфірах, калі мы нешта абмяркоўваем з крытыкай ці без крытыкі. Дзякуй вам за гэта пытанне. Я ніколі не казаў, што не трэба адварочвацца, што не трэба неяк па-іншаму размаўляць з Расіяй, чым зараз. У нас выйшла відэо, і калі мне задаюць пытанне, а ці магчыма ўвогуле, вось ведаеце, сёння прыйшоў да ўлады, дзякуй, дай Божа, Бабарыка выйшаў з турмы і стаў прэзідэнтам Беларусі. І заўтра адразу мяжа на запор на ўсходзе. Мы больш не гандлюем з Расіяй і ўсё. Што будзе ў гэтым выпадку? У гэтым выпадку будзе падзенне ўзроўню жыцця ў Беларусі на 30% адразу. І праз 2 месяцы таго самага Бабарыку знесуць людзі, якія будуць вельмі незадаволены, таму што ў іх атрымалася, што яны прыйшлі, выбралі дэмакратаў, а ў іх заробкі вдруг упалі на 30%. Будзе вось так менавіта. Таму што зараз мы, як вельмі хворы арганізм, прывязаны да такой самай Расіі, якая доўгія гады гэтымі наркотыкамі пуляла ў Беларусі. Мы зараз прывязаныя, у нас знешні гандаль больш як на 60% з Расіяй, і калі вось гэта выключыць, будзе адразу вельмі дрэнна. Таму я кажу, што гэты працэс павінен быць вельмі і вельмі паступовым. Таму гэта павінна быць не працэс адмовы ад Расіі адразу, а працэс нарошчвання супрацы з краінамі Захада, з іншымі краінамі і так далей. Калі мы пабачым, як гэта адбывалася ў той самай краінах Балты, напрыклад, у Эстоніі, то адразу там было больш за 50% сувязі з Расіяй. Зараз гэта меней за 5%. Але гэта было паступова, крок за крокам. І гэта павінна быць так. Інакш ты атрымаеш бунт унутры Беларусі. Бунт эканамічны. Не таму, што ты любіш ці не любіш Крэмль, а таму, што людзям будзе вельмі дрэнна будзе. Ну і па-другое, ведаеце, у нас зараз краіна, у якой 10 мільёнаў насельніцтва, а памер эканомікі так, як быццам у нас 3 мільёны насельніцтва. У нас эканоміка меншая за эканоміку Літвы. І знешні гандаль такі ж сам. Ён меншы, ён не натуральна малы. І таму размова ідзе не аб тым, як давайте скасуем цалкам суадносіны з Расіяй эканамічныя. Як я казаў, гэта ўжо немагчыма, і па-другое, гэта нейкі шлях, гэта нейкі рух, гэта некая колькасць гадоў. У нас задача нарошчваць эканоміку цалкам і нарошчваць супрацу з Еўропай. І калі яно вырасце, калі яно будзе перабольшваць супрацу з Усходам, гэта не будзе такім пытаннем, якое стаіць вельмі, прабачце, зараз нас трымаюць за яйца праз вуглевадароды. Кажуць, калі вам атрубіць вуглевадароды, у вас адразу будзе эканомікі будзе кірдык. І трэба вось гэта парваць. Не праблема ў тым, што мы прадаем туды малако ці сыры, а мы туды прадаем малако і сыры. Гэта не праблема. Не праблема тое, што мы купляем адтуль некаторыя там спажывецкія тавары, ці прыйшоў там некая расійская сетка, прыйшла і у нас тут гандлюе. Гэта не праблема. Таму што ад гэтага можна адмовіцца і побач з расійскай сеткай адчыніць еўрапейскую сетку, адчыніць кітайскую сетку, яны будуць канкураваць і не будзе ніякай залежнасці. Праблема толькі в гэтых самых вуглевадародах, што з імі зрабіць, і гэта трэба будзе вырашыць. Ну і па-другое, ёсць крэдыты, які набраў Лукашенко.
І гэта вельмі вялікая праблема, тому што калі прыйдзе той самы Бабарыка і калі будзе зноў, ну прыйшоў Віктор Дмитриевич як прэзідэнт, ну і кажа, кожны год Лукашенко падоўжвае тэрміны выплаты гэтых крэдытаў. І тут мы прыйшлі да становішча, калі трэба выплаціць адразу ў Расіі за год, напрыклад, 3 мільярда, і гэта немагчыма. І гэта будзе цяжка. І адмовіцца ад гэтага нельга, зусім нельга. Таму праблемы сур'ёзныя, шлях іх рашэння ёсць, гаворыць аб тым, што мы заўтра зачынім мяжу гандлёвую з Расіі, азначае ураніць узровень жыцця ў Беларусі на 30%. Калі вы лічыце, што так магчыма паступіць, ну, я з вами не згодны. Але развіваць іншы напрамак і працаваць у іншым напрамкі і змагацца за тое, каб гэты ўплыў быў меншы і вырашаць праблему вуглевадародаў і вырашаць праблему залежнасці ад крэдытаў, ну, канешне, трэба, таму што нельга быць залежнымі, нельга, каб вас трымалі за одно месца. Про лічбы таксама цікавае пытанне. Александр Кнырович заявіў, што яго блок плануе набраць на выбарах 55%. Чаму ён не ўлічвае фактар латушкі ў гэтым сваім прагнозе? Ёсць маленькі сакрэт. Ведаеце, мы учора рабілі коктейлі, як я казаў, такія знізу блакітныя, а зверху такія больш салатавыя. І было два варыянты ў гэтых коктейлях. Адзін быў такі, ведаеце, там з бакардзе нейкім, з нечым іншым, ну, канешне, з гэтымі салодкімі гэтымі сіропамі, каб был колер. І ён мне не вельмі спадабаўся, бо ён такі быў вельмі салодкі, засалодкі для мяне. Ну, я мала п'ю, гэта два коктейля, гэта было ўсё, што я выпіў. А другі коктейль быў, вот гэта верхняя частка была з абсенту. І гэта было цікава, гэта было так вкусно, і тыя, хто былі побач, таксама ацэнілі, што вось гэта наш коктейль. Ну і так атрымалася, што абсента 55% гэтая крэпасць. І таму, калі мне запыталі ў той момант, колькі будзе? То есть абсент ударыў у галаву 55%. Конечно, гэта быў жарт, таму што зараз ніхто не можа прадказаць, які будзе вынік. Ну, мы бачым, што, конечно, Папалыч мае ўплыў, мы бачым, што яго шмат у сродках масавай інфармацыі, ён паступова працуе некалькі гадоў, таму зараз можна прагназаваць, што гэта будзе такі вялікі ўплыў. Але што будзе далей, што будзе там побач з ім, мы не можам себе ўплываць. Ну, а калі ты не ведаеш, што будзе, то лепей прагназаваць поспех. Таму 55%. Дарэчы, пра, можа быць, медыйнасць, немедыйнасць, Пал Палыч, я тут бачу просто сёння інфармацыю, і гэта тэма падымалася таксама раней, не памятаю, праўда, з кім у размове, але размова ішла пра тое, чаму, маўляў, Ціхановская ніякім чынам там гучна не падтрымае выбары у координацыйную раду, не агучыць там сваю пазіцыю, там ці заклік, ці яшчэ што-небудзь. Ваша пазіцыя по гэтым пытанні? Слухайте, чаму я усміхаюся? Таму што я гадзіну таму абмяркоўваў менавіта гэтае пытанне. З кім? З Ціхановскай? Не з ёй, конечно. У меня няма такіх магчымасцей, напэўна, калі б я жадаў, яны былі, но няма мне дае такого пытання. І ведаеце, тут гэта можна параўнаць з тым, як я выйшаў з калоніі і з'ехаў. За мной же ніхто не гнаўся з сабакамі. Я мог застацца ў Беларусі. Я быў зусім іншым становішча, чым большасць, прабачце, ну, з вас у тым ліку, калі вы засталіся ў Беларусі, вы атрымалі бы турму. Так? А ў мяне не было такого пытання. Я мог застацца ў Беларусі, але я разумеў, што та медыйнасць, якая была ў мяне да калоніі, і калі я выйшаў і нічога не кажу, гэта ўжо красамоўна, гэта ўжо кажу. Зразумела. Так? І гэта той самы выпадак. Калі Светлана Ціхановская нічога не кажа, то гэта азначае, што яна кажа. А вось што яна кажа? У меня есть свои варианты, але я прапаную гэта подвесіць на размовы побліжэй да выбораў самых. Бо можа яна скажа заўтра, можа праз тыдзень. Давайте паглядзім, што будзе. Гэта будзе такім малым нейкім такім сакрэтам. Заінтрыгаваў з аднаго боку, з другого боку я вот сядзеў, аж нават здзівіўся, такая паралель. Ціхановская маўчыць пра выбары ў координацыйную раду, а вот я выйшаў з калоніі, сабакі за плячыма, вораны летят над нашай зонай і ўсё астатняе. Голубі. Голубі. Голубі, конечно. Ну да. Так, ну што ж, значит, Віктор К.
тлумачыць, чаму не паспеў учора у бар на вось дэгустацыю гэтых вось коктейлей і размовы. У чарзе на мяжы стаялі, піша ён. Так вось, як выявілася у так пасля таго, як Кныровіч наехаў на беларусаў, якія стаяць на мяжы, колькі беларусаў у соцсетках абяцалі разбіць яму твар у сапраўдным жыцці? 3. Толькі 3 чалавека. Імя, сестра. Слухайте, там такія нікі ад Зінаіды Гіпіус да кагосьці яшчэ, ну, то есть не было сапраўдных людзей, які бы так сапраўды так казалі, але, ну, былі, так, конечно, не былі пагрозы, конечно. Добра, Александр, давайте поставим кропки над «и» у тым сэнсе, што с аднаго боку там ще абураюцца, да як ён мог такое сказаць. Да, увогуле Кныровіч пасля гэтага там не чалавек і эмпатыі ў яго няма. Да другога боку, што там выдзернули фразу з кантэкста, і поэтому ён не тое меў на ўвазе. Што было? Што вы мелі на ўвазе? Ну, давайте так. Я уже об этом писал у себе на сторонке в Фейсбуке и отказывал у звычайным утре, звычайным ранку. И тому я повторю то, что я там казал, как бы это было сказано, але на белорусской уже мове. Так. І гэта, значит, будзе нарэшце праўда. Калі я на себе зазірнуў себе ўнутр, пасля таго і пачаўся хайп, і запытаў самого себе: ну ты вось для чаго гэта сказаў? Для того, што каб атрымаць просто вось падбросіць нешта у паветра, каб быў бульбасрач, ці гэта твае сапраўднае адчуванне? Гэта мае сапраўднае адчуванне. Я не адмаўляюся ад гэтых слоў. Ні ў коім разе. Як гэта было? Мы здымаем гэты выпуск, мне тоже не падабаецца, Жені Сугла. І у нас ідзе размова у бок, якая дрэнная, сука, Еўропа, якая не дае беларусам візаў. Якая дрэнная Еўропа, якая зачыняе межы, якая не дае транспарту, каб рухаліся беларусы. І размова ідзе ў гэты бок. Гэта выклікала маё вялікае абурэнне. Чаму? Таму што чаму беларусы стаяць на мяжы? Таму што Европа зачыняе дзверы? Ці таму, што бомбы падаюць на галаву украінцаў? Ці таму, што людзі сядзяць у нас 1500 палітвязняў за кратамі? У нас уже 10 загінулых. У нас шмат, 50 000 гэтых самых спраў. У нас мяжу штурмуюць кожны дзень мігранты. І гэта ўсё адбываецца. І калі вы ўсё ж такі запытаеце себе, а дзе прычына, дзе вынік, то ў гэтым есть некая сувязь. І таму, калі задаць пытанне ў вакууме, то яго не існуе ў вакууме. Яно існуе толькі вось так. Толькі ў такой сувязі. І таму для мяне гэта выглядае так. Я испытываю вялікія спачуванні тым людзям, якія загінулі ў турмах, Тарайковскаму, вялікае спачуванне да яго блізкіх. Да блізкіх Бандарэнка у меня вялікае спачуванне. Да блізкіх людзей, якія гінуць зараз у Украіне, якія сядзяць пад бомбамі, не могуць выехаць. У меня вялікае спачуванне да іх. І не аднойчы уже казаў, у меня вялікае спачуванне да свайго сябра Артёма Брухана, якога балела, хварэла і памірала маці. І памёрла. І ён не змог выехаць туды да яе, каб чымсьці дапамагчы і пабыць побач, калі яна памірала. Да гэтых людзей у меня вялікае спачуванне. Чаму? Таму што яны з гэтым нічога не маглі зрабіць. Гэта трагедыя, гэта гора чалавечае, і гэта беда. Па-другое, само па сябе рускае слово жаласць. У беларускам ці жаль, ці шкадаванне. Шкадаванне. Але есть і жаль, і шкадаванне. Шкадаванне мае іншы сэнс трохі. Так? Жаласць все-таки больш дакладнае слово расійскай мове. Жаласць, вось дзіця да сябе, жаласць, гэта нармальнае адчуванне. Жаласць да сябе дарослага можа існаваць толькі вельмі такі кароткі тэрмін. Вот нешта адбылося, кароткі тэрмін, так, мне жалка, ну, калі у чалавека трагедыя, мне яго жалка, але вельмі кароткі тэрмін. Чаму? Таму што далей ён павінен быць дарослым, з гэтым змагацца і неяк з гэтым как бы строіць суадносіны. Спачуванне і вось такая, не спачуванне, прабачце, не спачуванне, менавіта жаласць. Жаласць да дарослага забірае ў яго сілу і энергію. Я адмаўляюся ставіцца да беларусаў як да людзей, якія ахвяры,
у іх няма ні сіл, ні эмоцый, ні годнасці. Калі гэта у гэтым сэнс, у гэтым справа, то гэта не да мяне. Ідзіце да Ані Краўчынкі у моладзевы наступ, напэўна, вас там пашкадуюць. Я лічу, што беларусы гэта вельмі моцныя людзі. Яны даказалі гэтае ў 2020 годзе, яны даказваюць гэта кожны дзень. І таму размова аб тым, што людзям на мяжы раней не стаялі 2 гадзіны, а зараз стаяць 3 ці 12, ім там суткі так... стаяць. Можа і суткі, але слухайце, да мне таксама ездзяць многі хто. І я бачу 3 гадзіны, 7 гадзін, 12 гадзін. Пакуль ніводзін, возможно, зараз гэта так адбываецца. Як я сказаў, так там перакрылі мяжу. Але тыя людзі, якія ехалі да мне, стаялі менавіта столькі. І казаць, што вось вялікая беда і такая дзяржаўная такая, ведаеце, праблема у тым, што людзі раней стаялі гадзіну стаяць столькі, так у 90-м мы стаялі па 3 сутак. Там у 2012 было так тое ж самае становішча. Гэта не... Ведаеце, я разумею, што я папаў у такое балючае месца. Я трапіў у ахвярнасць беларусаў. Я адмыслова не падтрымліваю гэтую ахвярнасць. І калі ідзе гаворка менавіта пра гэта, то, прабачце, гэта не да мяне. Пры гэтым, мае мэтай з'яўляецца, каб мяжы не было наогул паміж Беларусю і Польшай. Калі мы будзем у Координацыйнай радзе, у нас прапісана болей візаў, болей транспарту, болей стасункаў для нармальных звычайных беларусаў, якія не знаходзяцца, не з'яўляюцца ні, прабачце, КДБшнікамі, не працуюць там на вялікіх пасадах і так далее для звычайных людзей. То есть моя адсутнасць гэтай жалю не азначае, што ў меня няма гэтых мэтаў. Але я не буду ставіцца да беларусаў як да дзяцей, у якіх няма сілу. Сіл у нас шмат. Не трэба так рабіць, бо гэта дрэнна для адчування сябе нацыі. Што там было наконт агульнай адказнасці за... Было, конечно. Так вот, что з гэтым? Вот якая адказнасць? Потому что тут зараз атрымліваецца нешта падобнае на прэтэнзіі, якія выказывалі з боку Украіны. Я разумею іх боль і іх ненавісць да таго, што з тэрыторыі Беларусі ляцяць ракеты, но словы там, а чаму вы руками ракеты расійскія не лавілі? Ну как-то вот знайдайце. Не, слухайце, да, разумею пытанне. Так і тут тое ж самае. Тут ёсць два вельмі розных бакі. Што можа зараз чалавек, які знаходіцца ўнутры Беларусі? Ці можа ён спыніць, не ведаю, цягнік з ваеннай тэхнікай там 2 гады таму? Не можа. І не можа быць да яго гэтай прэтэнзіі. Ці можа ён зараз напісаць каментар пад гэтым постам? Не можа. І гэта не з'яўляецца прэтэнзіяй. Я не магу яму там ставіць... аб гэтым не ідзе гаворка. Нема гэтага пытання, што как бы людзі, вы там павінны выйсці і сабой абараніць, ахвяраваць сабой і нешта зрабіць. Ні ў коім разе. У меня пытанне для тых людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі, толькі адно. Людзі, заставайцеся людзьмі. Не адмаўляйце свайму сумленню, і калі у вас ёсць нейкія прынцыпы, так не будьце мерзаўцамі. Заставайцеся людзьмі проста і ўсё, нічога больше. Не трэба выходзіць на вуліцы, не трэба спыняць цягнікі і так далее. Ніхто гэтага не жадае. Ёсць іншае пытанне. Пытанне адказнасці краіны. Беларусь удзельнічала як краіна у агрэсіі супраць Украіны. Удзельнічала. Калі спыніцца вайна, калі Украіна пераможа, будзе пытанне адказнасці Беларусі як краіны. 100% будзе. Мы грамадзяне гэтай краіны. Гэта наша краіна. Яна захоплена тым чалавекам, які не мае права на ўладу. Часова. Але гэта наша краіна, і мы несем за гэта адказнасць менавіта ў тым сэнсе, што калі будзе гэтая размова аб кампенсацыях Беларусі, з боку Беларусі ў боку Украіны, то яна павінна быць, мы павінны прызнаць, што дзяржава не асабіста Лукашенко, а дзяржава Беларусь удзельнічала ў гэтым, і яна павінна аплаціць свой гэты ўдзел. Як гэта будзе вырашацца далей? У маёй галаве гэта вырашаецца далей так. У нас настолькі вялікія суадносіны паміж Украінай і Беларусі павінны быць, у нас настолькі павінна быць шмат паміжмежных праектаў, што гэтая частка, якую мы павінны кампенсаваць, будзе малая
малая на фоне тых прыбыткаў і тых сумесных дзеянняў, якія павінны адбыцца далей. Але калі мы будзем адмаўляць у тым, што не, гэта зрабіў Лукашенко, калі мы будзем ставіць пытанне, што гэта не была краіна, якая належыць нам, то гэта паўторыцца праз наступнае пакаленне. Праз 2 пакалення гэта паўторыцца, таму што гэта павінна адпрацаваць, мы павінны гэта прызнаць, за гэтым працаваць далей і павінны заставіць гэта ў мінулым. Размова не ідзе аб тым, што хтосьці сёння можа паўплываць на тое, сколькі беларус стаіць на мяжы, ці паўплываць на тое, што робіць рэжым. Размова ідзе пра маральную адказнасць, адчуванне сябе грамадзянінам і адчуванне, што гэта мая краіна, менавіта аб гэтым. Калі гэта некаму не падабаецца, то вельмі добра, што гэта не падабаецца зараз. Я не жадаю быць таварам, які прыемны ўсім. У меня есть мой погляд на свет, калі вы яго падтрымліваеце, мы з вами побач. Калі у вас нейкі іншы погляд, напэўна, есть нейкія іншыя спікеры, палітыкі, блогеры, якія будуць больш прыемныя для вас. І тут я звярнуся да, ну скажем так, спробу аналізу пачутага Артёмом Шрайбманам. Хто не чытаў, я коротко, просто... Глядите, на мове оригинала. Этот выпуск мне тоже не нравится, был интересным с точки зрения разных векторов эмпатии участников программы. У кого-то больше эмпатии к белорусу, стоящему на границе в суточной очереди, чтобы, например, увидеть своих детей и внуков, которые не могут вернуться в страну или выдохнуть от мрака внутри страны или даже просто попутешествовать. Я скорочаю. У кого-то больше эмпатии к европейскому бюрократу или польскому консулу. Именно в их положении хочется войти, они становятся своей стороной, их действия или бездействие нужно рационализовать. И снова скорочаю. И вот тут вы снова, якая мне вельми, так сказать, ну, умовно, падабаецца. Дакладней, я хотел бы от вас почуть ваш отказ на это. Понимать, учитывать и уметь объяснять обе эти позиции нормально и даже необходимо. Направлять свою эмпатию в сторону от белорусов, а не к белорусам, тоже естественно для какой-то части эмигрантов. Сложно много лет ассоциировать себя с теми, кто далеко, а не с теми, кто близко. Но продолжать при таком подходе считать и позиционировать себя белорусским политиком, то есть выразителем интересов хоть сколько-то значимого числа белорусов, вот что поражает мое воображение, пишет Шрайбман. Так вот, калі больш эмпатыі і разуменне да дзеянняў, скажем так, ну, умоўна, як тут цытуючы польскага палітыка, бюрократа альбо консула, то вы по-ранейшаму лічыце, нягледзячы на гэта, сябе беларускім палітыкам? Слухайте, да Артёма Шрайбмана я стаўлюся з вялікай павагай. Ён вельмі дасведчаны, вельмі умны і многа чаго кажа таго, з чым я пагадняюся. Але ў гэтым выпадку мне здаецца, што яго аналіз, ведаеце, я не буду зараз эмацыйным, не буду казаць пра свае эмацыйныя адносіны да гэтага, да? Мне здаецца, што ў гэтым аналізе не хапае яшчэ аднаго боку. Вось ён паставіў, ведаць, такую вілку. Эмоцыі і эмпатыя да еўрапейскага палітыка, ці как бы эмпатыя да чалавека, беларуса, які стаіць на мяжы. Тут не хапае эмпатыі да ваяроў, якія змагаюцца зараз супраць Расіі. Тут не хапае эмпатыі да людзей, да ахвяр гэтай вайны, якія зараз знаходзяцца в Украіне пад бамбёжкамі. Тут не хапае эмпатыі да людзей, якія знаходзяцца зараз за кратамі ў Беларусі і не маюць магчымасці паехаць за мяжу, павандраваць па Еўропе. Вось гэтай эмпатыі ў яго вілкі чамусьці няма. Няма эмпатыі да блізкіх нашых загінулых. І таму мне здаецца, што гэты аналіз, яшчэ раз з павагай да Артёма Шрайбмана, ён недакладны. Не хапае некаторых элементаў, і тады гэта картинка была бы, ну, такой паўнавартаснай. Тады было па чым размаўляць. А паставіць пытанне, ці еўрапейцы, ці людзі, якія стаяць на мяжы, гэта як пытанне, прабачце, на расійскай мове, перестали ли вы піць коньяк по утрам? Ну, як на яго адказаць? Я не пачынаў.
Вось. Таму пытанне не стаіць так, яго паставіў Артём Шрайман, і высновы гэтыя не маюць дачынення ні да маіх пачуццяў, ні, мне падаецца, да стаўлення самых беларусаў да гэтага пытання. І ведаеце, мяне вельмі ўразіла вынікі апытанкі на звычайным ранку, калі мы абмяркоўвалі гэтае пытанне. Но я разумеў, наколькі я так жорстка, эмацыйна, но гэта былі мои сапраўдныя пачуцці. Яшчэ раз, я не адмаўляюся ад сваіх слоў, но я разумеў, наколькі гэта было жорстка, і я спадзяваўся, што хаця б 30% гледачэй зразумеюць, аб чым я кажу. Калі была апытанка, 51% сказаў, што яны разумеюць і падтрымліваюць гэтую думку. Таму я себя адчуваю вельмі ў гэтым сэнсе добра. Адбылося добрае адмежаванне, пазіцыяніраванне. І таму тыя, хто са мной, тыя са мной. Каму надо вось такое спачуванне да дарослых людзей, у якіх есть рукі, ногі, яны самі могуць сваім жыццём рабіць тое, што яны робяць. Калі камусьці нужна вось гэтая ахвярнасць на 4-м годзе пасля рэвалюцыі, то, напэўна, гэта не да мяне. Ты мне менш, глядзіце, два каментары побач. Галина піша: Кнырович прав, пока белорусы ни за что в тюрьмах сидят, белорусским туристам грех жаловаться. Худкий смоуш: кто выезжает, должен выезжать в одну сторону, а кто ездит туда-сюда, должны страдать. Что ж, на жаль, нам трэба завершаць нашу размову. Дарога піша: Божач, што вы прычапіліся да Кныровіча? Не шкада яму, і не шкада, не бачу праблемы, а то разборкі учынілі. Справа-то ў тым, што, Дарога, мы тут не разборкі з Кныровічам і не прэпарыруем тут яго, а просто калі такая рэакцыя была на гэтыя словы, значит, это тэма, якая баліць. Так. Это тэма, якая актуальная, якую, можа быць, дзесьці яна была на падсвядомасці, але Кныровіч толькі здолеў яе неяк агучыць. За што я атрымаў? Паважаны сябра, я падтрымаюсь з метра. Ведаеце, мне 50 гадоў. Я сидзеў амаль 5 гадоў у турме. Я гатовы быць пабіты ў гэты момант, але мы трапілі, менавіта, як казаў Зміцер, мы трапілі у боль грамадскасці. І калі я не правы, гэта добра. Гэта добра, калі мы будзем абмяркоўваць гэта доўга, і з гэтага будуць нейкія такія вынікі для ўсяго грамадства. Таму я гатовы быць пабіты ради гэтай самай праўды і ради адчування сябе лепш грамадствам. Дарэчы, тут выказваюць прэтэнзіі наконт таго, што вось да ваяроў вы эмпатыі не маеце, бо на ПКХ адмовіліся скідвацца. У нас уже была гэтая размова, ведаеце, я не адмовіўся скідвацца, гэта было трохі па-іншаму, ніхто не прапаноўваў скідвацца. Ніхто не прапаноўваў. У нас з Балагановым ёсць паразуменне па гэтаму. З гэтай нагоды у нас няма ніякай спрэчкі без гэтага. Я дакладна казаў аб тым, што мне не падабаецца тое, што адбываецца менавіта ў штабе Каліноўскага палка. Я не маю такой... не маю права распавядаць нешта, потому что я не знаходжуся ўнутры, но я бачу вельмі шмат інтэрв'ю тых людзей, якія сышлі з палка, аб тым, што там адбываецца, і менавіта з гэтай нагоды я стаўлюся да людзей, якія ваююць, якія гінуць і якія кожны дзень рызыкуюць асабістым жыццём з вялікай, несумневнай павагай. Але вось менавіта з пункту гледжання кіравання палка у меня былі сумневы. І менавіта таму, што мне былі гэтыя сумневы, я і не быў чалавекам, які ляцеў наперадзе. Але, дзякуй Богу, все адбылося і без мяне, і так вельмі хутка, і Александр Балаганов зрабіў добрую працу, магу толькі падзякаваць яму і дзякаваў у яго эфіры. Гэта такое пытанне не да ваяроў, якія ахвяруюць жыццём. Гэта пытанне да кіравання. У нас шмат да каго ёсць пытанне менавіта да кіравання, на жаль. І як выснова, падвоечы высновваць гэтага, я не ведаю, дыскусіі, Дмітрый Самойлаўскі піша: Кныровіч танна пераводзіць стрэлкі. Калі хоча займацца нейкай дзейнасцю за мяжой, то няхай вызначыцца са сваёй ідэнтычнасцю. Ён ці то беларус, ці то паляк са знакам якасці. Так што з вашай ідэнтычнасцю? А што будзем рабіць? Вось у меня бацька Станіслав. Там по батьку поляки. По маці у меня там расейцы і беларусы. Як мне вызначыцца з ідэнтычнасцю?
Я наогул не лічу, што паміж гэтым есть такая вялікая межа. Я лічу, што есть вялікая межа паміж усходняй дэспатыі, там татарамі, там тымі там народамі і нашай еўрапейскай нацыі. Мы сучасныя, павінны быць сучаснай еўрапейскай нацыі. А разбірацца ў маім там, ведаеце, генетычным кодзе, хто мяне там нарадзіў, якая ў мяне ідэнтычнасць, ведаеце, калі запытаць у палякаў, хто такі Кнаровіч, ні адзін не адкажа, што Кнаровіч нешта зрабіў для Польшы. Калі запытаць у беларусаў, напэўна, і нешта адкажуць. Таму вось, неяк так. Добра, Кнаровіч просто яскравы прыклад такога перабежчыка, калабаранта. Можа быць і так, гісторыя нас рассудзіць, можа быць у наступным эфіры мы працягнем разбірацца з ідэнтычнасцю і калабаранцкасцю Кнаровіча. На гэтым сёння мы завяршаем нашу размову. Подписывайтеся на YouTube канал Кнаровіч. Шмат чаго цікавага там і інтарэснага можна знайсці. І безумоўна, YouTube канал Еўрарадыё слухайце, глядзіце, подписывайтеся, калі для вас гэта бяспечна. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй вялікі за размову, пабачымся праз тыдзень.